Доброго ранку! Прывітанне ўсім! З вами самая веселая ведущая Кася, Лесик и я, Вара. Вас не здзіўляе, што наша Кася ўвесь час угукае? Только не лічыце, што я зусім не выхаваная. Паспрабуйце здагадацца, чаму наша Кася заугукалася. Што вы кажаце? Не, усе ведаюць, Кася самая выхаваная з усіх выхаваных дзяўчынак-зайчанятак. Яна ведае правілы ветлівасці. Адгадвайце, калі ласка. Чаму наша Кася увесь час гаворыць угу? Я не вырашыла ў саву ператварыцца. Яшчэ адказы будуць? Давайте я адкажу сама. Сёння якраз такі дзень, у якім можна многа разоў паўтараць угу, угу, угу. І ніхто не будзе рабіць вам заўвагі. Можете усім аб'явіць, што сёння дзень угукальшчыка. Даволі вясёлае свята. А давайте не толькі угукаць, але і агакаць, і гыкаць. Галоўнае, каб у нас увесь дзень быў добры настрой. А як даўно вядома, за любую справу трэба брацца ў добрым настроі. Угу. Хочаце, я адкрыю вам адзін сакрэт? Ага. Тады хадзіце бліжэй. Сёння можна часцей паўтараць ё. А чаму ё? А не ей, не ю. І нават не я. Таму што сёння адзначаецца дзень літары ё. Гэта вельмі вясёлая літара. А давайте зараз паглядзім мультфільм, а пасля пагуляем у словы з літарай ё. Будзем успамінаць усё, што пачынаецца з гэтай вясёлай літары. Усе гатовыя з намі пагуляць? Давайте успамінаць словы, якія мы ведаем на літару ё. Я лепш пакажу гэтае слово. Ом. Ды гэта ё! Правильно. Цяпер я загадаю, чым матулі любяць мазаць драпіны ў сваіх дзяцей. І гэта слово ведаюць усе. Ваш адказ ёд? Гэта слово асабліва знаёмае гарэзам. А яшчэ трэба ўзгадаць адно смачнае і карыснае слово. Сябры, вы яго добра ведаеце. Адказвайце, калі ласка. І гэта йогурт. А зараз успомнім адно вельмі святочнае слово. Дарэчы, хутка мы пачнём вымаўляць яго часцей. І нашы гледачы усе правільна адказваюць. Гэта вясёлае і прыгожае слово ёлка. І я ведаю адно слово, якое нагадвае нашу Касю. На літару ё пачынаецца. Менавіта на яе. Прыгожую ёлачку мы ўжо называлі. Загадкавы ёк таксама быў. Даць падказку. Давай, бо без яе здагадацца немагчыма. Гэта слово ў казках сустракаецца. Так, прыхожу мне прынцэса-чараўніца. Нідзе літары ё няма. Лесик, может, ты просто не умеешь писать правильно тое слово, что загадал? Лесик ніколі не робіць памылак. Ну тады гавары, што гэта за слово? Бабка-ёшка. Што? Ёшка? Ды я цябе зараз з самога ўступу пасажу! Давайте поглядим мультфильм. Лесик, выходь! Не. Выходь! Кася, ну отчапися ты от Лесика. С бабкой Ёшкой он пожартовал. Угу. Тады выходь і прабачэння ў мяне прасі. Хутенька я доўга чакаць не буду. Кася, прабач, калі ласка, больш я жартаваць з табой не буду. Я вельмі люблю, калі жартуюць. А вось калі мяне дражняць, зусім не люблю. Усё зразумеў, больш так не буду. Мириться зараз будете? Я готовы. Давайте ваши лапки. Давайте. Так, ну вось. Мірыся, мірыся і болей не сварыся. Вось і цудоўна. А я тут подумал, ці можа быць такое, каб сябравалі ўсе-ўсе. І людзі, і зверы, і нават казачныя персанажы. Давайте уявім гэта. Тады спатрэбіцца усе казкі перапісаць. Напрыклад, казка пра калапка. У гэтай казцы ліса павінна пасябраваць з калапком. А у казцы пра чырвоную шапачку?
бабуля запросить Вовка на гарбату. А у казцы про бабку Ёшку дети повинны запрашаць бабульку на свае радишники. І яна будзе прилятаць на свято ў сваёй прыгожай ступе. А вось якую цудоўную казку намалявала нам Яна Жоглік з Гродна. Поглядите, на малюнку сама Яночка и герои розных казок. Напэўна, яны сабраліся на казачны баль. И мне вельмі падабаецца, што ўсе на малюнку усміхаюцца. За такі цудоўны малюнак Яна абавязкова атрымае ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікі падарунак. А мы хочам нагадаць наш адрес усім, хто толькі збіраецца напісаць нам лісты ці даслаць малюнкі. 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». Ці можна адправіць свой малюнак на электронны адрес доброранок.tv@gmail.com. А зараз самый час поглядеть мультфильм. Так, дзе ж пра гэта знайсці? Лесик, а ты про что зараз информацию шукаешь? Хачу даведацца, як усё паспяваць. Закрывай свой компьютер, мы з Касей табе дапаможам. Правда, вы пра гэта што-небудзь ведаеце? Мы про все что-нибудь ведаем. Так и кажи, Варочка. Вядома, Касечка. Дык расказвайце. Я почну со своего способу. Вельмі хочацца даведацца, што за ён. Гавары хутчэй. А это и есть мой способ усё паспяваць. Гаварыць хутчэй і рабіць усё трошки хутчэй. А наколькі хутчэй? Галоўнае, каб не атрымалася. Паспяшаешся, людзей насмяшыш. И ты, Лесик, так паспрабуй. Не, я спяшацца не люблю. Мне трэба спачатку падумаць, а потым да справы падыходзіць. А так, Лесичек, ты зусім нічога не паспееш. Вара, а як ты ўсё паспяваеш? Я раблю прасцей. Спачатку складаю спіс усіх спраў на дзень. Спачатку раблю самыя галоўныя, а потым усе астатнія. Вось гэта і мне падыходзіць. А можна яшчэ запланаваць, які час патрэбіцца на тую ці іншую справу. Сябры, а якім способом карыстаецеся вы? Можете написать нам. А зараз у нас ёсць час праверыць заплечнікі, паправіць прычоскі і ісці на заняткі. А я жадаю усім сёння ўсё паспець. А я жадаю усім добрага настрою і поспехаў на занятках. І давайте думаемся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку. У нашым добраранку!